У Беларусі сотні тысяч экстрэмістаў. Улада развіваецца ў накірунку агульнанацыянальнай інфармацыйнай ізаляцыі. Лукашенко патрабуе адпіскі. Ціханаўская і Латушка ў новай крымінальнай справе. Это признание реальной эффективности деятельности демократичных сил офиса Светланы Тихановской и Народного антикризисного управления. Айтишник птушка вольная. Это живий нетворкінг і ніякий онлайн його не замінить. Следчы камітэт Беларусі распачаў новую крымінальную справу супраць Святланы Ціханаўскай і Паўла Латушкі. Падначаленыя Лукашэнкі абвінавачваюць лідараў дэмакратычнага руху Беларусі ў незаконным прысваенні ўлады. Алесь Баразенка. Следчы камітэт завёў яшчэ адну крымінальную справу супраць Святланы Ціханаўскай і Паўла Латушкі. Лідараў беларускага дэмакратычнага руху абвінавачваюць у, цытата, самавольным прысваенні звання ці ўлады службовай асобы. Абвінавачваныя Ціханаўская і Латушка ў згодзе з іншымі ўдзельнікамі змовы парушылі патрабаванні Канстытуцыі Беларусі і стварылі псеўдаорганы дзяржаўнай улады, упраўленняў і прадстаўніцтваў Рэспублікі Беларусь за мяжой і, працягваючы свае злачынныя дзеянні, увайшлі ў перамовы з прадстаўнікамі замежных дзяржаваў і міжнародных арганізацыяў. Гэтак улады адрэагавалі на шырокае прадстаўніцтва штабоў Ціханаўскай і Латушкі за мяжою і на так званыя народныя амбасады Беларусі. Это признание реальной эффективности деятельности демократичных сил офиса Светланы Тихановской и Народного антикризисного управления, международных контактов. Это признание с боку белорусов. И как раз таки не следчие будут вырашать это признание, вырашая менавіта народ Беларуси. И они такое решение уже приняли. Его необходимо следчему комитету выконать. И менавіта тые, кто сегодня узбуджают эти криминальные фальсификованные справы, и будут отказывать поздней у отповедности с законом. У офісе Святланы Ціхановскай запэўніваюць, што нават чарговая крымінальная справа не спыніць міжнароднай працы каманды. Ніякім чынам не зменіць нашу рашучасць. Міжнародная праца, якая, магчыма, і стала прычынай гэтага абвінавачвання, яна працягнецца. І мы даб'емся таго, што і Лукашенко, і ягоныя памагатыя будуць прыцягнутыя да адказнасці. Не лукашэнкаўскім фальшывым купленым судом, а сапраўдным трыбуналам, створаным на базе міжнароднага крымінальнага суда ці суда А. І пакуль дэмакратычныя лідары налажваюць міжнародныя сувязі і праводзяць сустрэчы на найвышэйшым узроўні, замежна-палітычнае ведомства Владимира Макея генеруе адзін за адным дыпламатычныя скандалы. Масштабная гибридная война по всем направлениям. Гэтак улады выступілі з абвінавачваннем на адрас прадстаўніцтва Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў у Беларусі за тое, што АН нібыта фінансавала пратэстоўцаў праз офіс правоў людзей з інваліднасцю. Акрамя таго, стала вядома, што беларускі МЗС запрапанаваў амбасадару Францыі ў нашай краіне Нікаля де Ля-Косту пакінуць Беларусь. У Менск таксама вярнулі амбасадара ў Парыжы Ігора Фясенку. Як сцвярджаюць у Народным антыкрызісным управленні, прычыною такога кроку стала прынцыповае нежаданне французскага амбасадара уручаць даверчую грамату Александру Лукашенку. Макей сёння не іграе ніякай ролі, бо ніводны міністр замежных спраў не дазволіў бы сабе канфлікту з Арганізацыяй Аб'яднаных Нацый, калі ён лічыць мэтазгодным развіваць адносіны з міжнароднай супольнасцю, з буйнейшай самаўплывовай арганізацыяй у свеце, з міжнароднымі партнёрамі. Значыцца, ён сёння з'яўляецца абсалютна штучным інструментам у руках КДБ Беларусі і дыктатара. Цяперашняя крымінальная справа далёка не першая, заведзеная беларускімі ўладамі супраць Святланы Ціханаўскай і Паўла Латушкі. Гэтак Ціханаўскую ўлады вінавацяць у рыхтаванні і арганізацыі масавых беспарадкаў, ды спробе захопу адміністратыўных будынкаў, стварэнні экстрэмісцкага фармавання, змове з мэтай захапіць дзяржаўную ўладу і нават у замаху на тэракт. Не менш за 5 крымінальных спраў распачатыя і супраць Паўла Латушкі. Алесь Баразенка, Белсат. У жніўні 2020 года вельмі шмат беларусаў упершыню пачулі абрэвіатуру «Губазік», па-расейску «Губопік». Сярод падраздзяленняў Міністэрства ўнутраных справаў Галоўнае ўпраўленне барацьбы з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй практычна ўзначаліла барацьбу з палітычна нелаяльным насельніцтвам. Цяпер гэтыя губазікі заяўляюць, што грамадзяне сядуць у турму, калі падпісаныя на чаты і тэлеграм-каналы прызнаныя экстрэмісцкімі і спасылаюцца на пастанову Савета міністраў.
Прэс-служба Саўміну сёння пракаментавала сваю экстрэмісцкую пастанову, але пра турму за падпіску там няма ні слова. Не толькі за распаўсюд інфармацыі, але і за падпіску на тэлеграм-каналы улады хочуць караць. Губазік у сваім тэлеграм-канале паведаміў, што пачынае працу для прызнання экстрэмісцкімі фармаваннямі незарэгістраваных групаў грамадзянаў, якія ажыццяўляюць экстрэмісцкую дзейнасць, між іншага, у месенджерах і соцсетках. Гэта азначае, што падпісчыкі экстрэмісцкіх тэлеграм-каналаў і чатаў будуць прыцягвацца да крымінальнай адказнасці паводле артыкулу 361 частка 1 крымінальнага кодексу да 7 гадоў пазбаўлення волі, як удзельнікі экстрэмісцкага фармавання. Пакуль жа тэлеграм-каналы і чаты яшчэ не прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі, і іх не датычыць артыкул крымінальнага кодексу, на які спасылаецца Губазік. Паводле цяперашняга заканадаўства караць могуць толькі за рэпосты і лайкі. Пакараннем можа быць штраф, адміністратыўны арышт ці канфіскацыя тэхнікі. Палітолог Павел Усаў тлумачыць дзеянні Губазік прэвентыўным запалохваннем. Гэта стварэнне атмасферы страха, каб прымусіць людзей ўжо зараз адпісвацца ці выдаляць тэлеграм-каналы ці іншыя інфармацыйныя сеткі з сваіх тэлефонаў. Ну і фактычна гэта ўжо адзін з механізмаў псіхалагічнага запужвання людзей. Губазік папярэджвае, што падпіска на экстрэмісцкія тэлеграм-каналы цягне за сабою крымінальную адказнасць і спасылаецца пры гэтым на яшчэ не апублікаваную пастанову Савету міністраў нумар 575. Таму дакладна прааналізаваць заяву немагчыма, кажа юрыст Андрей Мачалаў. Экстремистские криминальные злочинства – это такая оценочная категория. Ці была цель у человека, який участвовал в какой-нибудь группе в Телеграме, здійснювати це кримінальне злочинство, тому я думаю, що здесь буде таке трохи натягування. Палітолог Павел Усаў лічыць цалкам магчымым увядзенне крымінальнай адказнасці за падпіску на тэлеграм-каналы, падкрэсліваючы, што ўлада ўжо зрабіла крокі ў гэтым кірунку, калі штрафавала і карала людзей за здымкі са сцягамі ці прыватнае ліставанне. Улада развіваецца ў накірунку агульнанацыянальнай інфармацыйнай ізаляцыі, стварэння такой сістэмы, пры якой сацыяльныя сеткі перастануць быць галоўным інструментам перадачы, захоўвання, збірання інфармацыі, ну а таксама інструментам для мабілізацыі, каардынацыі дзейнасці беларускіх грамадзянаў у выпадку стварэння ўнутранага палітычнага новага крызісу. Існуе шмат спосабаў, каб пазбегчы крымінальнай справы і не застацца без інфармацыі. Адмыслоўцы раяць выконваць правілы інфармацыйнай гігіены, прыбраць у наладках бяспекі сапраўдныя звесткі пра сябе, карыстацца VPN-ам і ананімайзерамі. Можна рабіць цалкам зашифраваныя гаджеты і камп'ютер і адмаўляцца предоставлять такую кшталтную информацию. Звычайно на гэтым ставится кропка, бо зашифрованные гаджеты, там, допустим, айфоны, там, ці компьютеры, где есть зашифрованный жесткий диск, ну, занадто складана ставится задача для расшифровки всего гэтага, і фактычна яна невырашальная. На сёння ў Беларусі экстрэмісцкімі прызнаныя больш за 200 тэлеграм-каналаў і чатаў. І амаль штодня гэты спіс пашыраецца. Калі падпіска на іх стане злачынствам, караць трэба будзе сотні тысяч грамадзянаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Сёння Вітольду Ашурку мог споўніцца 51 год. Аднак жыццё бярозаўскага актывіста абарвалася ў траўні у шклоўскай калоніі. Сваякі дагэтуль не могуць атрымаць афіцыйнага адказу аб прычыне смерці Вітольда. Больш падрабязнасцяў распавядзе Ігор Станкевіч. Свой 50-й дзень народзіну Вітольд Ашурак летась сустракаў за кратамі. Да сённяшняга дня ён не дажыў якіх 5 месяцаў. Вітольд заслужыў, каб гэты дзень памяці быў нават на нацыянальным узроўні. Таму што ён сапраўдны герой Беларусі, сапраўдны чалавек, які змагаўся за Беларусь, жыў дзеля Беларусі і, на жаль, загінуў дзеля Беларусі. У студзені Вітольда Ашурка асудзілі на 5 гадоў пазбаўлення волі. А 21 траўня ён раптоўна памёр у шклоўскай калоніі нумар 17. Сваякам праз тэлефон паведамілі. Спынілася сэрца. Аднак на целе памерлага яны пабачылі сляды пабояў і дагэтуль патрабуюць афіцыйнага адказу. Што здарылася з Вітольдам? И это был вообще-то мой родной брат. Я требую, предоставьте мне информацию. Что там произошло? Каким боком? У моего родного брата остановилось сердце, которое никогда не болело.
почему на видео, показанном Следственным комитетом, еще в мае, его состояние и поведение неадекватные. Что вы с ним делали там вообще? Без матрацаў у антысанітарыі з ковідам і без адпаведнай медычнай дапамогі. Вязні працягваюць распавядаць пра катаванне на Акрэсціна. Журналістка нашай Нівы Кацярына Карпіцкая паведаміла пра смерць сукамерніцы Алены Амелінай. Сукамерніца Алена, самая энергічная і бойкая з нас, памерла ад кароны. На Акрэсціна мы ўсе на яе хварэлі. Алене за адзін дзень стала вельмі благая, яна амаль трупам ляжала пад нарамі. Мы прымушалі яе хоць нешта з'есці. Лячылася ўсё гэта парацэтамолам, і калі зусім чалавеку блага, антыбіётыкамі. З цэнтру ізаляцыі правапарушальнікаў Алена адправілася на штучную вентыляцыю лёгкіх і так і не выкарабкалася. У верасні ад ковіду, падхопленага на Акрэсціна, памёр мужчына, прозвішча якога сваякі папрасілі не называць. У снежні ад каранавіруса памёр асуджаны на 10 сотняў Сергей Шчацінка. Магчыма, такіх смерцяў нашмат болей. Вязні Акрэсціна паміралі не толькі праз хваробы. Летась 3 кастрычніка у больніцы памёр 41-гадовы Дзяніс Кузняцоў. У шпіталь ён трапіў з ізалятару ў непрытомным стане са шматлікімі траўмамі. Зваліўся з другога паверху ложка, патлумачыў следчы камітэт. Отсутствие независимой адвокатуры, а тем более объективного, независимого и компетентного суда, это удваивает и утраивает наши опасения за то, что там творится беспредел. Александр Тарайкоўскі, Роман Бондаренко, Геннадзь Шутаў, Александр Вехор. Паводле падлікаў Белсату, колькасць загінулых удзельнікаў пратэстаў набліжаецца да 2 дзясяткаў. Аднак па факце іхных смерцяў следчы камітэт не пачаў ніводнай крымінальнай справы. Адмовіліся следчыя адкрываць і справу ў выпадку з кіроўцам аўтобуса Паўлам Сібілёвым. Летась 10 жніўня ён заканчваў працоўную змену, калі ля станцыі метро Пушкінская у яго трапіла граната. Здаровы раней мужчына стаў інвалідам, а ў мінулую нядзелю Павел памёр, крыху не дажыўшы да 50годдзя. У яго засталося 3 дзяцей. Ігор Станкевич, Белсат. Нават афіцыйная статыстыка Міністэрства аховы здароўя прызнае імклівае пашырэнне захворванняў на ковід. За дзень 2060 новых выпадкаў, 17 памерлых. Такіх лічбаў, афіцыйных лічбаў у Беларусі яшчэ не было. Замест каранцінаў і дыстанцыйнай вучобы і працы беларусы атрымаюць новыя штрафы за адсутнасць маскі ў грамадскіх месцах. Максімальны штраф для фізічных асобаў 870 рублёў, індывідуальным прадпрымальнікам 5800 рублёў, юрыдычным асобам 14,5 тысячаў. Правяраць наяўнасць маскі цяпер будзе і БРСМ, прынамсі ў Менску. Заўтра праўладны саюз моладзі запускае акцыю «Ковід-патруль». БРСМаўцы нагадаюць наведнікам сталічных гандлёвых цэнтраў, цытата, пра абавязковае выкананне масачнага рэжыму і важнасць вакцынацыі. Афіцыйна правілы абавязковага нашэння масак і захоўвання сацыяльнай дыстанцыі метр-паўтара дзее 5-й дзень. Яшчэ учора мы распавядалі, што беларусы, якія не давяраюць расійскаму спутніку, могуць паехаць за мяжу, каб прышчапіцца вакцынаю Pfizer або Johnson. Гэтыя прышчэпкі прызнаныя ў еўразвязе, але недасяжныя ў Беларусі. Колькі каштуе вакцына Тур, распавядзе Вера Несцяровіч. Отправиться на Львоўшчыну, на радзіму Дракулы ў Румынію або ў камандзіроўку ў Літву ці Польшчу, а заадно і прышчапіцца. Беларускія тураператоры распрацоўваюць прышчэпачныя туры. Спрос у людей достаточно высок. Готовность прививаться, кроме спутника, другими вакцинами достаточно высок. Попыт из них простой, что доступные у Беларуси российская и китайская вакцины паводле охвотных прышчапіцца за мяжой з'яўляюцца менш эффектыўнымі, а таксама не прызнаюцца ў еўразвязе. Адна з турфірмаў ужо адпраўляе па вакцыну за мяжу, што праўда пакуль толькі сваіх корпоративных клиентов. Мы отправляем вообще всех наших клиентов через Москву самолетом. Да, Минск, Варшава. Основания для авиа не нужны. Мы подстраиваем тур, чтобы в течение 24 часов обратно уехать на территорию Беларуси. Требование, оно в течение 24 часов только ты освобожден от, чтобы не соблюдать эту изоляцию. Прышчэпка, якая прызнаецца на захадзе, абыдзецца ў кругленькую суму. Кошт туру ў Бухарест 290 евро плюс 90 рублёў. Тур у Львоў 85 евро плюс 50 рублёў. Прышчапіцца ў Варшаве 350 евро плюс авиабилет
концерты и готель. Стоит игра свеч, потому что когда мы начинаем считать деньги, есть понятие цены, а есть понятие ценности. Да, и если мы определяем поездку для вакцинации там, в размере 300-400, ну, допустим, евро, то получается вопрос тогда ценности жизни. Туроператоры раяць рабіць вакцыну ў вытворчасці Johnson & Johnson, бо яна аднакампанентная. Праз некалькі хвілінаў пасля першай і адзінай дозы можна атрымаць прышчэпачны сертификат. Johnson & Johnson в этом плане выигрывает, но если сравнивать данные по эффективности, все-таки двудозные схемы вакцинации, они демонстрируют более высокую эффективность. Ва умовах закрытага неба і абмежаванняў на сухапутнай мяжы падарожжа па прышчэпку можа хоць неяк разварушыць турыстычны бізнес у Беларусі, спадзяюцца адмыслоўцы. Коронавирус, вот эта пандемия, она же практически прекратила нормальное функционирование туристической индустрии во всем мире. Разорваны контракты. Масса накопилась, достаточно большая объемы этих самых взаимных задолженностей. Туризм, в принципе, очень, как говорится, в настоящий момент в депрессивном состоянии находится в целом. И выездной, и въездной. Падарожнічаць па Еўропе вы зможаце сертыфікатам прышчэпкі, якую ухвалілі ў Еўразвязе. Мадэрна, AstraZeneca, Pfizer і Johnson & Johnson. Пры гэтым з моманту ўвядзення апошняй дозы вакцыны павінна прайсці не менш за 14 дзён. Вера Несцяровіч, Белсат. Беларускім стартапам зноў дапамогуць. Праз паўгода пасля прымусовага закрыцця ў Беларусі вядомая стартап-пляцоўка «Імагуру» адкрылася ў Вільні. Цяпер беларускія бізнесоўцы і актывісты будуць мець месца для працы, навучання і прасоўвання сваіх бізнес-ідэяў. Алена Дубовік. За 7 гадоў дзейнасці ў Беларусі з дапамогай «Імагуру» было створана каля 300 стартапаў, некаторыя вядомыя на міжнароднай арэне. Акрамя гэтага, бізнес-хаб дапамог прыцягнуць у беларускі бізнес каля $100 мільёнаў інвестыцыяў. Сёлета «Імагуру» быў зачынены беларускімі ўладамі. І вось сёння ў Вільні стартап-хаб адчыняецца зноў. Падзеі з нагоды афіцыйнага адкрыцця будуць праходзіць да 15 кастрычніка. У Вільні такая пляцоўка першая і асабліва актуальная яна для беларусаў. Мне асабіста будзе цікава наведваць гэтыя адукацыйныя мерапрыемствы і не проста пасіўна, а спадзяюся і неяк актыўна, бо я таксама з'яўляюся экспертам. Другое, гэта жывы нетворкінг і ніякі онлайн яго не заменіць. Дзейнасць «Імагуру» ў Беларусі была нацэленая на тое, каб навучаць, развіваць, падтрымліваць ментарамі беларускія стартапы, у першую чаргу IT. У Вільні праца будзе ісці такім жа чынам, але акцэнту толькі на IT-сферы ўжо не будзе. Гэта хаб, які будзе накіраваны на тое, каб скантактаваць паміж сабой IT-спецыялістаў, грамадзянскіх актывістаў, праваабаронцаў, людзей, якія працуюць для Беларусі, каб паміж імі быў давер, былі праекты. І для мяне гэта важная пляцоўка, гэта эксклюзіўная пляцоўка. Дзейнасць «Імагуру» накіраваная на беларускі бізнес, і той, што выехаў, і той, што застаўся. Паводле вераснёўскага даследавання «Імагуру» з краіны выехалі 58% стартапаў. Вялікая частка яшчэ засталася, і ім асабліва патрэбнае падтрыманне. Именно поэтому мы решили сделать так называемый Solidarity Hub или хаб солидарности, который солидарен прежде всего с демократической Беларусью, с теми людьми, которые остались в Беларуси, и мы будем думать, как мы можем им помогать, как диаспора может им помочь, какие проекты можно делать и масштабировать их и на белорусское общество. 50 на 50. Так ацэньвае Тацяна Марыніш размеркаванне сілаў «Імагуру». Палова для тых, хто застаўся ў Беларусі з выкарыстаннем тэхналогіяў, якія дазваляюць праводзіць імпрэзы, адукацыйныя курсы онлайн, даваць ментарскую дапамогу. І палова для тых, хто выехаў. Многим из тех, кто уехал, тоже нужна поддержка. На самом деле, не только в Литву, в разные страны мира вынужденно переехало огромное количество белорусов. На сёння штаб-кватэра «Імагуру» месціцца ў Мадрыдзе, а новыя пляцоўкі, акрамя Вільні, плануюць адкрыць яшчэ ў Кіеве і Варшаве. Алена Дубовік, Белсат. У мяне гэта ўсё, а праз момант вас чакае размова дня Віталя Цыганкова. З пытаннем, ці змогуць беларусы перамагчы дыктатуру і выбраць іншы шлях,
Пакуль у Крамлі сядзіць Уладзімір Пуцін. З вами быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.